Вітаночки, шановні! Рада вас усіх бачити. Ви тільки що прослухали пісню, ну докладно, не пісню, композицію «Дів'я». Ось, а зараз ми починаємо гульню у Кену Bridge of Spirits, Мост духов. Насамрэч, я гульню вже проходила, і коли гульню пройсці, то змяняецца выгляд галоўнага меню, але я хотела таксама показаць, як яно выглядае з самага пачатку, і для гэтага дастаткова выдаліць файлы з захаваннямі, дзе гульня пройдзена. Вось, таму зараз мы пачынаем новую гульню. Дарэчы, тут ёсць рэжым New Game Plus, калі гульня пачынаецца з усімі навыкамі, якія вы атрымалі падчас праходжання, але, на мой погляд, на стрыме будзе цікавей прайсці, калі з самага пачатку наша гераіня не будзе анічога ўмець, і мы будзем паступова вучыцца камунікаваць з духамі, вандраваць па сусвету духаў і будзем адкрываць гэты сусвет для сябе паступова, чым ужо адразу будзем умець усё. Ну што, пачынаем? Мінт, вітаначкі, я вельмі рада цябе бачыць. Так, я выбіраю самы лёгкі ўзровень, каб не марнаваць сілы на бойкі лишний раз. Так, ну что, трошки светлее зробім. Выдатна. Так, гульня вельмі прыгожая, як Мінт адзначыла. Гульня просто неймаверная. Я была сапраўды ў захапленні, калі упершыню праходзіла. Так, давайте прачытаем, што тут. Унікальныя драўляныя маскі выразаюцца, каб ушанаваць памерлых. Размешчаныя ў святых патаемных свяцілішчах, гэтыя маскі паступова пераўтвараюцца ў пыл, што сімвалізуе ціхамірнае вяртанне духа ў тавасвет. І я не паспела дачытаць, але сэнс быў у тым, што ёсць людзі, якія дапамагаюць духам, якія не скончылі свае справы ў гэтым свеце, перайсці ў іншы свет, і да такіх людзей адносіцца наша Кена. Ось. Яна мае пэўную магічную сілу. Вось, яна захоўваецца ў ейным амулеце на шыі і ў посаху. Мабука, вітаначкі, я вельмі рада цябе бачыць, дзякуй, што завітала. Вось, яна можа кіравацца гэтай сілай, можа пакуль што яна толькі посахам можа біцца, але далей яна навучыцца біцца яшчэ іншымі спосабамі. А яшчэ з дапамогай духаў, вось гэта тут заўважна, яна можа, асабліва ў цемры гэта заўважна, што гэта яна з дапамогай магіі робіць двайны скачок. Ну, як заўсёды ў платформерах ёсць двайныя скачкі. Платформеры без двайных скачкоў гэта цяжка. Так, ну што, яна апынулася ў нейкім таямнічым цёмным месцы і цяпер ідзе наперад, вон там наперадзе дух, які растварыўся, калі мы наблізіліся. Яна яшчэ можа актываваць сваёй сілай вось такія каменьчыкі, вось якія сустракаюцца наперадзе, і гэтыя каменьчыкі могуць актываваць нешта іншае. Ну, або яна шмат чаго можа сваёй магіяй актываваць. Ось, можна глядзець у пячоры, тут так таямніча. Ось, яшчэ на сцянах гэтыя дзіўныя кропачкі, як зорачкі. Мабука, мяу, мяу. Дарэчы, наконт мяу зараз пакажу. Давай. Так. Карацей, калі Кена робіць зараджаную атаку, яна можа мяўкнуць. І яна рэальна можа мяўкнуць. Ну ладно, калі будуць бойкі, вы гэта яшчэ пачуеце. Так, духі раствараюцца, калі я да іх набліжаюся. Так, я ўжо забыла. Ну, хутчэй за ўсё такі гэта пачатак гульні нам проста наперад. Так, гэты дух тут стаіць. Вось яна. Таксама мы можам актываваць такія кнопкі. Так, я сюды ўстала і актывавала, і адчыніліся дзверы, куды я магу прайсці. Ось такая пячора.
Вось, тут усё такое прыгожае, проста немавернае. Вось гэтыя камяні, у якіх выгравіраваныя, я нават не ведаю, ну гэта руны, сімвалы магічныя, якія, калі з імі праўзаемадзейнічаць, яны напаўняюцца блакітнай магіяй, якой валодае наша гераіня, і ну, і ўвогуле атрымліваецца вельмі прыгожа. Вось, а там наперадзе хто гэта? Дух? Ну, насамрэч, я ведаю, хто. Навошта ты прыйшла? Я адчувала пакуты тут, дух. Табе патрэбная дапамога? Ты нічога не ведаеш пра пакуты. Гэта мой дом, моя вёска. Разварочвайся, правадніца духоў. Так, ну цяпер нас будуць вучыць біцца. На лёгкім узроўні гэта не складана, а вось на больш высокіх узроўнях гэта можа быць сапраўды няпроста біцца з мясцовымі пачварамі. Гэты дух, ён выклікаў сабе дапамогу вось такіх... Яны выглядаюць як пачвары, але насамрэч я чытала ў матэрыялах па гэтай вайны, што гэта жыхары вёскі, якія пацярпелі ад праклёну. То бок мы зараз фактычна забіваем духаў тых, хто раней жылі ў гэтай вёсцы і... Ну, але ім не пашніцца. Бачыце, як прыгожа актывуецца гэты алтар. Гугл не занадта гучны. Добренька, зараз паменьшу. Як забіць духа? Ну, таксама можна гульню захаваць. Духа можна забіць. Прынамсі ў гэтай гульні. Усё ж такі наша гераіня валодае магіяй, якая дазваляе ёй камунікаваць з суседам духоў. Куды ён трапіць? Якое добрае пытанне. Пасля смерці знаходзіцца спакой. Я таксама на гэта спадзяюся, і, уласна кажучы, сэнс гульні ў тым, каб дапамагчы духам знайсці спакой, ну і разгадаць таямніцу вось гэтага духа, з якім мы толькі што пабачыліся. Мы яго насамрэч яшчэ пабачым. Ён хоць і знік, але мы з ім яшчэ сустрэнемся. І даведаемся, што здарылася ў гэтай вёсцы, што тут столькі неспакойных духаў, і як Кена заўважыла, што яна адчувае пакуты. Так, мамбука, скажы, калі ласачка, ці нармальны стаў гук? Калі не, то я паменшу яшчэ. Так, я люблю актываваць гэтыя каменьчыкі. Вось яшчэ ёсць такія падвескі. Я так люблю вось гэты стыль, такі шаманскі, ці неяк так сказаць можна. Ну што, ідзем на выхад? Я бачу святло. Вау, яно такое піксараўскае проста. Вельмі міла. Зараз нармальна, падчас бойкі было гучна. Давайте з тобой в самой гульні трошки паменшым гук. Вось. Ну, недзе вось так. Паглядзім, як трымаецца. Ці ўжо ціха? Напэўна, ціха. Ну, вось няхай так будзе. Калі будзе гучна або ціха, калі ласка, кажыце, я тады буду змяняць гучнасць. Просто я не магу, я кожны раз, калі вяртаюся ў гэтую гульню, я просто спачатку бегаю і любуюся на тое, як тут усё неймаверна прыгожа. Вось тут нават магія не толькі ў камянях, тут магія ёсць і вось, бачыце, гэтая дошка. На жаль, я не магу зрабіць лепшую якасць тэкстур, таму што тады мой камп'ютар не будзе гэтую гульню цягнуць. Я і так і зараз стрымлю без туберкі. Опа, а хто... Бачылі маленькіх духаў? Зараз я не пабачымся. Гэта рагатая ліса, у якой галінкі, ну, дакладней, рогі ў выглядзе галінак. Я проста ў захапленні.
Так. Те духи нас, напевно, кличуть напереді. Зазирнула. Я бачила його нельзя. Куди ж він подівся? Ось і ось забавні істоти, з якими ми будемо взаємодействувати. Все, сховався під камінчик. Вітанки. Так, яны тут вельмі міленькія, але бачыце, гэта дзеці духі, то бок яны памерлі, але ў іх засталіся нейкія невыкананыя справы. А вось тут бегае гнілушка. Іх называюць рот, то бок гніль, але яны такі міленькія, што іх не хочацца называць гніль, і я буду называць іх гнілушкамі. Опа. Ну што, вось наша першая гнілушка, якая дазволіць нам рабіць шмат чаго цікавага. Чаму гніль? Таму што фактычна працэс гніення ён забяспечвае кругаварот рэчыва ў прыродзе. І так, вітанкі, мы з ім павіталіся. І ўсё ў парадку, гэта Кена кажа. Што тут здарылася, малеча? На руцэ у Кены вось гэтыя жылкі, яны выглядаюць як нібыта праклён, але наколькі я разумею, гэта па сутнасці яе сіла. Дык вось, наконт гнілі. Гэта не зусім гэта духі, але яны забяспечваюць гніенне. Яны фактычна забяспечваюць пераход у іншы стан, скажем так. Так, ладно, ён нас кліча, але я тлумачу. І таму гніенне гэта вельмі неабходны працэс, каб забяспечваць жыццё і перараджэнне і ўвогуле кругаварот усяго ў прыродзе. Але тут нешта парушылася і стала не так, і цяпер мы зараз збіраем з гэтых маленечкіх духаў гніення, будзем збіраць, каб яны нам дапамагалі аднавіць тое, дакладней не аднавіць, а дапамагчы таму, што мусіць згніць, разбурыцца і перайсці на новы цыкл. Вось неяк так. Орел, спадар Орел завітаў. Радая бачыць. Ага, цяпер нас вучаць скакаць. Так, што гэта толькі што было? Чаму яна так дзіўна скокнула? Ну вось, калі яшчэ не ўмелі скакаць, то зараз навучыліся. Ось, ну і, в прынцыпе, вунь яна, бяжы. А тут, дарэчы, можна і караскацца, але караскацца можна толькі на адмысловых паверхнях. Так. Вось яшчэ адну гнілушку знайшлі. Кену так ударам посаха загадвае гнілушцы прыяднацца да атраду гнілушак. Так. Ну што, шукаем яшчэ. Нам, па ідеі, патрэбна знайсці. Ага, мапа яшчэ недаступная. Добра. Пакуль што шукаем гнілушак. Такая песня милая на фоне. Ага, вон яшчэ. Нам наша першая гнілушка яшчэ падказвае, дзе знаходзіць іншых.
І вітаю ўсіх. Вось гэта наша першая гнілушка, яна з намі заўсёды падарожнічае вось на плячы. І таксама, калі мы будзем нешта загадваць іншым, яна будзе падказваць ім, што рабіць. Хавайся, Бэйні. Гэта дзеці духі хаваюцца. Ну, мы пакуль што іх не дагналі, мы шукаем гнілушак. Шаграэль завітаў, радая бачыць. Так, гульня вельмі мілая. Так, а яшчэ з імі можна ўзаемадзейнічаць. Праўда, ўзаемадзеянняў не так многа, але зараз пакажу. Так, у нас ужо тры гнілушкі, не ўлічваючы самую першую. Ось. І можна ось так пасядзець з імі, як бы пакамунікаваць. Ну і трошкі паўзаемадзейнічаць. Канешне, было б цікавей, калі б было больш магчымасцей ўзаемадзеяння, але гэта, ну так, не абавязковы элемент гульні, а, скажем так, прыемны дадатак. Так, это вельмі міла. А яшчэ, калі пакінуць Кену на нейкі час, яна сама так сядзе і пачне сваімі гнілушкамі забаўляцца. Ну што, адпачылі. Засталося яшчэ дзівук знайсці. Так. Тады нам дадуць перайсці уцякай хутчэй. Тады нам дадуць перайсці ў новую лакацыю. Так, вось, дарэчы, вось як выглядаюць месцы, якія не могуць згніць. Мы з імі будзем разбірацца, але пакуль што нам не хапае гнілушак. Вось, зараз я пашукаю яшчэ. Тады прыйдзем сюды, разбярэмся з гэтым. Яно выглядае фактычна як рак, як ракавыя пухліны. І, уласна кажучы, гэта менавіта тое, што адбываецца, калі жыццё пачала прыгнятаць смерць. Таму што смерць — гэта неабходная частка жыцця, іначай атрымаецца рак, груба кажучы. Так, я тут нешта актывавала, і судзячы па тым, што мяне туды клічуць, там знаходзіцца гнілушка. О, за водоспадом Пячора. Так, тут сапраўды гнілушка. Нейкія камечкі скаціліся. Ну, давай зойдзем. Так, вось у нас зараз 4 з 5. Можна паспрабаваць зайсці, чаму не? Давайте. Ну, толькі я захаваюся. Усялякі выпадок. Можа, нічога не будзе, і таксама можна будзе гэта прайсці. Але чамусьці, калі я праходзіла ў першы раз, мне казалі, што у мяне недастатково... Так, вось, яна не дае. Збярыце больш гнілушак, каб ачысціць зону сэрца мёртвай зоны. Дарэчы, памятаеце Геншин, дзе мы ачышчалі зоны завядання? Дык вось тут... Мне здаецца, што ў Геншин гэта прыцягнулі менавіта адсюль, таму што вельмі падобна... Так, мама, згодная, толькі гэта хутчэй Геншин на гэтую гульню падобны, таму што гэтая гульня выйшла, калі не памыляюся, у 19 годзе. Геншина тады яшчэ нават не існавала. Спадзявалася, што ёсць нейкая цікавая анімацыя. Цікавая анімацыя будзе, калі мы ачысцім, але пакуль што мы не можам, нам не хапае гэтых духаў гніення. Які прыгожыя тут руіны. Наколькі гэта ўсё уплеценае ў прыроду, я проста ў захапленні. Настолькі натуральна. Так, ну што, няўжо тут гнілушка схавалася? Так, гнілушка ў куфры схавалася. Так, выдатна. У нас, значыць, ёсць першы ўзровень навыкаў. Так, гнілушкі могуць дапамагаць. Ваша каманда кампаньёнаў вырасла, і цяпер вы можаце здзяйсняць одно дзеянне гніення. Націсніце R, каб даслаць гнілушак да аб'екту у асяроддзі. Збірайце гнілушак, каб
павысіць узровень і атрымаць больш дзеянняў гніення. Ось, нет, так, ну што, цяпер можам вяртацца туды, і магчыма, калі мы ачысцім тую зону, так, я прайшла праз уваход, а ці змагу выскачыць у акно? Так, я змагла выскачыць з акна. Не трэба выходзіць з акна лішні раз, але вось тут яно такое нізкае, таму праз такое можна. Так, ну што, цяпер мае гнілушкі могуць... Так, цяпер трэба націснуць... актываваць гэта магію. Значыць, вось дрэва. Зона ачысцілася, стала зноўку жывой, і гэтае дрэва старое, гнілое павалілася, і я так разумею, магу на яго ўскраскацца. Так, магу. Ну што, калі мы ж сустрэнемся зноўку з тымі духамі? Ага, і наш маленькі дух падказвае нам, як тут можна прайсці. Ну, пакуль гэта навучанне, канешне, нам будуць падказваць. Але такая халява будзе нядоўгай. Так, ну што? А вось тут сэрца зоны завядання... Сэрца зоны смерці. Яно схаванае, таму спачатку трэба... Ага, бачыце, яны разбегліся ў навучанні. Спачатку трэба перамагчы ворагаў. Гнілушкі напалохаліся і разбегліся і схаваліся. Атакуйце ворагаў, каб атрымаць смеласць. У бойцы выкарыстоўвайце смеласць, каб здзейсніць дзеянне гнення. Збірайце кроплі, якія утвараюцца ў сусвеце, збірайце кроплі смеласці з дапамогай свайго пульсу, ну, вось гэтай магічнай штукі, якой нас навучылі карыстацца ў самым пачатку, або дакраніцеся да іх, каб збіраць смеласць хутчэй. Ворагі гэта тыя духі, з якімі мы ўзаемадзейнічалі, з якімі мы з самага пачатку біліся. Так, гнілушкі гатовыя. Яны могуць разбурыць сэрцы зоны смерці або звязаць ворагаў. Націсніць R, каб хутка даслаць сваіх гнілушак да аб'ектаў у асяроддзі. Окей. Утрымлівайце левы shift, каб прыцэліцца, і потым націсніце R, каб звязаць ворагаў. Можна, в прынцыпе, гэта зрабіць, паспрабаваць. Вось. Яны атакуюць ворагаў і звязваюць іх. Я хачу разбурыць гэтае сэрца, каб яно перастала даслаць мне ворагаў. Так, наконт ворагаў, я ўжо тлумачыла, што гэта духі. Вось, гэта фактычна неспакойныя духі. Ну вось, разбурылася чарговая... Боже, я хачу называць гэта зонамі завядання. Тады як тут яна называецца як зоны смерці. Хаця зона завядання гучыць лепш, таму што зона смерці мы ж фактычна смерцю і займаемся. Дапамагаем памерці таму, што не можа памерці нармальна. Так, яшчэ гнілушкі могуць перасоўваць аб'екты. Гнілушкі вельмі моцныя. Яны могуць перасоўваць пэўныя аб'екты ў асяроддзі. Націсніце, ну і бла-бла-бла, націсніце, прыцэльцеся і перасуньце. Так, окей. Яно... Ой, так, не, ціха. Вось яно падказвае, што можна з дапамогай гэтага каменьчыка. Дарэчы, вы бачыце гэту вяроўку, якая вісіць на каменьчыку? Гэта японская свяшчэнная вяроўка, якая
адмяжоўвае свяшчэнную прастору, яно называецца семенала. Ось, ну так, хвілінка эрудыцыі. Увогуле стваральнікі натхняліся усходнімі культурамі, але не толькі далёка усходнімі, як Кітай, Японія, Карэя, але яшчэ і больш рэдкімі ў гэтым плане культурамі, такімі як в'етнамскай, там палінезійскай, вось такімі. Таму гэтая гульня сапраўды багатая на культурныя адсылкі. Так, зараз гнілушкі адсунулі гэтую дошку, і першым... О, я магу тут нешта... Вось такія светлістыя званочкі, іх можна адчыняць, атрымліваць каменьчыкі, якія потым можна патраціць. Вось, і... Так, значыць, я хачу спачатку агледзецца, перш чым працягнуць шлях. Магчыма, тут яшчэ будзе нешта цікавае. Так. Вось, можа, калі тут далей прайсці, таксама нешта знойдзецца. Так. Вось, гнілушкі паднялі статку лісы, і за гэта мы зараз нешта атрымаем. Так, мы атрымалі... Мапа яшчэ недаступная, добра. Атрымалі адмысловыя ачкі, за якія потым можна павышаць узровень гнілушак. Так, ага, сюда не ўскраскаўся. Эх, я чамусь думала, што раз мы адсунулі тую дошку, то можна будзе ўскраскацца. Ну ладно. Тады пайду далей звычайным шляхам, як гнілушкі прапанавалі. На слімакоў падобныя. О, і Мінтам абука адначасова сказалі, што яны падобныя да слімакоў. Мне здаецца, таксама яны сапраўды падобныя да слімакоў. Так што я з вами згодна. Можна, в прынцыпе, называць іх слімакамі, гэтыя ачкі, чаму не. Так, опа, мы зноўку сустрэліся з тым духам. Зараз будзе нешта. Дазволь мне дапамагчы табе. Я магу вылікаваць гэтых духаў і аднавіць баланс у гэтым лесе. Я ведаю такіх, як ты. Ты адчуваеш сілу, якая цячэ у гэтай зямлі, але ты не цалкам яе разумееш. Опа, нешта. Не трэба мяне ловіць. Смерць і праклён — гэта ўсё, што застаецца тут. Гэтая зямля можа быць вылікаваная, але ты не можаш заставацца тут, дух. Ты мусіш прайсці далей. Гэта ты не належыш гэтаму месцу. Я ніколі не пакіну сваіх людзей. Чаму ён не хоча, каб яму дапамаглі? Опа, нешта ўтварылася жудаснае. Парастак. Яго завуць Парастак. Гэтай істоты. Ага, мае гнілушкі могуць яго звязаць, і фактычна гэта і зрабіла, і такім чынам ўсё атрымалася вельмі хутка. Я памятаю, упершыню я неяк доўга не магла яго перамагчы. О, так! Добра, Мінт, маеш рацыю. Немагчыма дапамагчы таму, хто не разумее, што яму патрэбная дапамога. О, яшчэ гнілушкі. Зараз да мяне далучацца. Колькі ж іх цяпер? Штук 10?
Можете выходить, теперь тут беспечно. Look, Saya, she cleared away. Глядзі, Сая, яна... Little guys can eat it. Яна очистила отруту. Мяу. We love it. Гэта ім падабаецца. My name's Kayla. Меня зовут Кена. Что вы тут робите одни у лесе? Don't worry about us. Не хвилюйся за нас. Ми тут уже довгий час і можемо про себе поклопотіться. Я бачу, ви обоє виглядаєте вельми Do моцними. you know who that spirit was? That worn a mask? Ці ведаеце ви, што гэта за дух у рагатай масцы? Мы не ведаем, але калі ён з'яўляецца... Hey, what are you doing here in the Окей. forest? А што ты робіш у гэтым лесе? I'm searching for the sacred mountain shrine. Я шукаю священний алтар, священний горний алтар. If you want to get to the mountain shrine, you have to help us with something first. Калі ти хочеш потрапити у горне святилище, спочатку допоможи нам з одною реччю. Our brother Tar was trapped deep in the forest. Наш брат Таро був... Ён потрапив у пастку глибоко в лісі. Ми мусимо допомогти йому. Яни кажуть мряр. Ой, так. Слухай, це правда, яни курнявкають, як коточки. Great idea, Saya. That'll be easy for her. Did you see what she did to that stick guy? Він такі забавні. Видатна ідея, Сая. Гэта їй буде легка. Ці бачила ти, що вона зробила з гэтим фацетом з палок? Help us free Taro and we'll take you to the mountain shrine. Допоможи нам вызволить Таро, и мы проведем тебя у горное святилище. Woohoo! Come on. Our village is this way. Ходим, наша вёска тут. Ага, значит, 8 гнилушек у меня теперь, наступил уровень 15. І гэта таксама духи, і вось як мы зараз убачылі, іх незавершаная справа гэта то, што яны хочуць дапамагчы свайму брату. Ось. Чаму-то звычайных людзей няма, а насамрэч тут няма звычайных людзей, тому што адбылося нешта такое, чаму яны памерлі. Я зараз не хачу спойлерыць, але там адбылася пэўная катастрофа, і тут засталіся толькі духі, які не могуць перайсці ў іншы свет праз незавершаныя справы, і вось гульня пра тое, што мы будзем гэтае месца лікаваць. Так, ну што, давайте паглядзім на вёску з вышыні. І наперадзе горнае свяцілішча, але мы пакуль туды не патрапім. Дзяўчына жывая, таму што яна не адсюль. Дзяўчына прыйшла дапамагаць гэтаму месцу, таму што яно мае пэўны праклён. Ось. І так, мінт, гэта фантазійны постапакаліпсіс па сутнасці. Ён лакальны, то бок тут памерла фактычна толькі адна вёска. Мы разбяремся з прычынамі гэтага і дапаможам гэтаму месцу адцаліцца, працягнуць кругаварот жыцця. Так, цяпер нам даступная мапа, таксама на мапе пазначаныя. Вось яна адкрываецца паступова. Таксама вось наш горны алтар, куды мы пакуль не зможам прайсці. Вось гэта за вось гэтых слімакоў, як мы вырашылі іх называць, мы можам адкрываць новыя ўменні. Новыя ўменні для Кены і для яе гнілушак. Ну а астатнія функцыі пакуль недаступныя. Што, спускаемся патроху у вёску, любуемся прыродай. Прырода тут сапраўды неймаверная. Они вельмі добра перадалі вось гэтую лясную сутнасць, таму што ў некаторых гульнях бывае, што лес на лес і не падобны, але тут вось прама верыш, што недзе тут і недзе ў свеце можна існаваць такое месца. Што вельмі ціха, вельмі мёртва, і вось зараз мы бачым, што вёска фактычна запоўненая вось гэтым праклёнам.
запоўнены гэтымі, скажем так, пухлінамі. Вось кожны амаль дом ён пакрыты вось гэтай чырвонай штукай. Я нават не ведаю, як назваць гэта. Вось такімі пухлінамі. Ось, ну не так. Амаль усе праходы перакрытыя, таму нам спачатку прыйдзецца іх ачысціць. Ах, сэрца закрылася, таму спачатку... можа спачатку не прыйдзецца біцца, а спачатку прыйдзецца іншыя сэрцы вылікаваць. Але... не, все ж таки прыйдзецца біцца. Але пагадзіцеся, што я насправды Геншин, пэўна, натхняўся гэтай гульнёй, калі ствараў зону завядання. Мурмурмяў. Так, одно ёсць. Другое ёсць. І цэнтральная яшчэ не адкрываецца. Напэўна, трэба знайсці... Ага, я пакуль не магу сюды прайсці. Так, вось цяпер я ўпэўненая, што гэта сапраўды Геншин гэтай гульнёй натхняўся. Так, значыць, 3 разбурныя. Цяпер нам паказваюць, што цэнтральнае сэрца таксама раскрылася. Так, Кена сказала мяў. Як я казала ў самым пачатку, яна, калі б'ецца падчас бойкі, яна часам можа сказаць мяў. Ну што, зона завядання ў цэнтры вёскі ачышчаная. Цяпер нам даступны тэлепорт. Вось гэта зараз тэлепорт. Даступная крамка, дзе можна купляць. Окей. Карма. Вось гэтай слімакі называецца карма. Я забыла. Стварайце карму, перамагаючы ворагаў з праклёнам, аднаўляючы навакольнае асяроддзе і знаходзячы садавіну для сваіх гнілушак, каб яны паелі. Так, ну і потым як яе выкарыстоўваць, што яе можна выкарыстоўваць для паляпшэння навыкаў і здольнасцяў, якія могуць рабіць гнілушкі. Ну, пакуль што яе не... не, дастаткова. Значыць... Хаця я хачу вось гэтую штуку. Так, што там? Не только бы... Мне вось гэтае ўсе патрэбнае. Не, напэўна, я пакуль не буду траціць на гэты навык. Я хачу захаваць іх, каб адкрыць вось гэта. Які мой любімы динозавр? Напэўна, я буду банальная, але у мяне любімыя гэта трыцэратопсы. Прабачце, я не ведаю, на які склад націск. Вось. Гэта даволі банальна, ведаю, але яны такія міленькія, мне вельмі падабаецца. Дарэчы, першапачаткова даступныя вось гэтыя штукі для ўпрыгожвання гнілушак, але таксама я падчас папярэдняга праходжання адкрыла тэматычныя вось хэллоуінскія, калядныя, вось калядныя ёсць яшчэ, і там можна іх таксама набыць. І таксама можна потым будзе набыць гэтыя адзенні для Кена і іншыя, але пакуль што ў мяне няма. Так, трыцэратапс. Дзякуй, Орл. Значыць, мой любімы динозавр трыцэратапс. Окей. Так, ім можна надзяваць капелюшыкі. І судзячы па тым, якім усе захапленне. Раз, два, тры, раз, два. Тады надзену. У мяне... ну вось яны аўтаматычна адзеліся, але ў мяне пакуль каменьчыкаў хапае толькі на 5 штук. Ну і потым знойдзем яшчэ прыгожанькія вельмі капелюшыкі. Таксама там ёсць рагатыя капелюшыкі.
і можна пераапранаць. Вось. Тут вельмі багата капелюшыкаў і для гэтых для гнілушак. І па меры праходжання гульні мы будзем іх адкрываць. Ось. І Кену можна пераапрануць, праўда, каб адкрыць ёй іншае адзенне, трэба будзе праходзіць так, дзе яна? Вон там трэба будзе праходзіць выпрабаванні, але яны даволі складаныя, таму, напэўна, на стрыме я прайду толькі адно, адкрыю сваё любімае адзенне і пераапрану тады Кену. Але яго яшчэ трэба адкрыць. Так, грыбочкі, гэта вельмі... Слухай, Мабука, ты маеш рацыю, сапраўды трэба будзе грыбочкаў ім апрануць. Мін захацела пагуляць у гэтую гульню, калі высветлілася, што іх можна пераапранаць. Не, можна розныя. У мяне ж... Зараз пакажу, вось яны тут сядзяць. 3 у грыбочках і 2... Зараз пакажу. Ну, вось яны. Вось яны ўсе. 3 у грыбочках, 3 пакуль без нічога, таму што не хапіла, і 3 у гэтых... Як яны назовуцца? Як гэта прыкладаецца? Талерачках, у місачках, ну, вось у іх на галаве місачкі. Гнілушкі даюць грыбочкам рабіць свае справы, так. Ось, так што ім можна апранаць розныя капелюшыкі. Дарэчы, сапраўды то, што... Опа, бачу, куфрик. Правда, мне не хопіць каменьчыкаў, каб купіць гэта. Яшчэ і вось клевер, яшчэ адзін капелюшык. Ну ладно. А тут... Ага, у мяне з'явіліся яшчэ манеткі. Магчыма, мне хопіць, каб купіць клевер. Ага, клевер каштуе 10 манетак, так што у мяне на 2 клеверы хопіць. І вось цяпер у мяне 3 грыбочкі, 2 місачкі і 2 клеверы. Ось, і як я ўжо сказала, што чаму грыбочкі нам даюць адразу, таму што сапраўды гэта яны забяспечваюць гніенне. Ну што, паразмаўляем з дзецьмі. Таро у гэтым напрамку? Таро. Ну, я буду, напэўна, ставіць націск на... Хаця яны кажуць Таро. Ну ладно, я буду казаць Таро, таму што націск мусіць быць на О, правда? Бар'ер блакуе шлях. Гэтая гульня першапачаткова выходзіла на, калі не памыляюся, на PlayStation, і яна выйшла толькі... Калі ж яна выйшла на камп'ютары? Пару гадоў таму толькі. Ну, праз некалькі гадоў пасля выхаду на PlayStation. Калі не памыляюся, PlayStation, а не Xbox. Вось. Нейкі час яна была эксклюзівам. Maybe Zaju can help. He's usually at the masked shrine. Можа, Заджу можа дапамагчы. Ён звычайна каля свяцілішча You'll масак. know when you see the sacred trees. Ты даведайся, калі ўбачыш свяшчэнныя дрэвы. Ага, цяпер мне трэба знайсці майстра масак, які знаходзіцца каля храма масак. Гэта вон там гэты храм, і я бачу яшчэ... Опа, гнілушка. Яшчэ адна. Не, на планшеце такое не пагуляеш. Ну, гэта не мабільная гульня, гэта вось менавіта... Гэта гульня для кансолі, вось. Першапачаткова яна для кансолі. Слухайце, давайте агледзімся, можа яшчэ гнілушак знойдзем. Першым ісці да майстра. Так. О, знойдзем каменьчыкаў, як каб купіць яшчэ гэтых капелюшыкаў. Вось, знайшла садавіну. Мае гнілушкі паелі. А вось гэта. Гэта пракляты куфар. І да гэтага мы адкрывалі куфры, проста адкрывалі, а цяпер у гэтым праклятым куфры перш чым яго адчыніць, патрэбна перамагчы некалькі ворагаў. Або зрабіць там нейкае выпрабаванне на час, або
часцей перамагчы ворага. Вось. Колькі я сёння планую стрэліць, калі шчыра, не ведаю, а чаму пытанне? Ну, я думаю, пару гадзін, пару-тройку гадзін, неяк так, як звычайна. Ось, а што такое? О, націскну, калі гэта не складанае слова, нейкі дыфтонг. Але гэта не дыфтонг. Таро гэта японскае імя, насамрэч, і у японскай мове, калі я не памыляюся, націск ставіцца, калі у слове ёсць некалькі «о». Ну, так як у японскай няма устойлівых націскаў, то пры беларускай транслітарацыі націск ставіцца на апошняе з «о», якіх ёсць у слове. Вось, калі я правильно памятаю правіла. Ось. Ось, ну, так што... Ну, гэта не кітайскае, гэта японскае імя. Так, ага, далей. О, кветка! Пазней мы зможам да гэтай кветкі прычапіцца і падскокнуць дзе з дапамогай, але пакуль што мы так не ўмеем, таму туды мы зараз не забярэмся. Трошкі занята і на ўвесь стрым не патрапіш. Ну, як заўсёды, будзе запіс на Ютубе, так што зможаш паглядзець, што там будзе далей, калі цябе зацікавіць. Вось... Я думаю, што, ну, пару гадзін, то бок пачнем дапамагаць Таро, вось, і ўжо каб не стамляцца ад гульні, атрымаць ад яе пэўную асалоду, ну і заадно расцягнуць яе на большую колькасць стрымаў, вось, тады, ну, я не буду цалкам праходзіць ягоны квест. Тут агулам, атрымліваецца, будзе 3 вялікія квесты, вось. Яны займаюць, ну, па некалькі гадзін кожная. З Ютубу да мяне прыйшла. Ну, вось мамука патрапіла з запісаў да стрыма. А як кітайскія імёны перакладаюць? Наколькі я ведаю, у кітайскай нават ёсць цэлая сістэма перакладу кожнага іерогліфа, але я зараз не вспомню. Але, дарэчы, яна адрозніваецца ад расійскай сістэмы. Вось, гэта я дакладна памятаю, што ў нас ёсць пэўнае адрозненне. Ну што, здаецца, агледзеліся збольшага. Зараз яшчэ ў гэты дом завітаю, пагляджу, ці ёсць тут нешта цікавае. Тут, дарэчы, такія класныя інтэр'еры, нягледзячы на тое, што ўсе дамы ўжо такія разбураныя, яно ўсё такое цікавае. Вось, напрыклад, шафа стаіць збанок. Раней твіча не было. Хутау будзе, так і будзе хутау. То бок не хута, а хутау, гэта вось як спадар Орел і казаў, гэта той самы выпадак, калі О захоўваецца. Ну што, давайте яшчэ аднаго набудзем грыбочка і 1 клевер. І цяпер у нас вось 4 грыбочкі, 3 клевера і 2 місачкі. Ось. Так, і калісьці, я памятаю, мы з сяброўкамі разважалі, як правільна гэта перакладаць, і высветлілася якраз, што хутау правільна з О. Нягледзячы на ці можна прывіт? Добра, давай зробім прывіт. Дарэчы, Кена вельмі смешна бегае, калі бяжыць менавіта вось хутка. Так, прывіт. Добра, давайте прывіт, і давайте яшчэ вось рожкі. Куды ж я без рожак? Так, тады замест грыбочка, так, будзе прывіт, і замест місачкі хай будзе алейнік. І мяўкае, так. Кена вельмі класная. Так, ну што, пабеглі. Вось рагатая жывёла, рагаты воўк і рагатая ліса. Так. Вось чаму мне яшчэ гэтая гульня падабаецца. Колькі тут усіх рагатых. Так, ну што, мне трэба выклікаць духа.
сумна, бо калісьці людзі жылі сваё жыццё. О, дарэчы, вось менавіта гэтае свяцілішча ў галоўным меню нам паказваюць. The rats seem quite fond of you. Гнілушкі цябе даволі They're любяць. usually timid. Яны даволі сціплыя, звычайна. Something tells me you did Нешта not кажа come to мне, our што village ты looking for forest прыйшла creatures. да нашай вёскі не для таго, каб Hello, шукаць лясных істот. I seek Вітаю, passage дух. to the sacred Я mountain шукаю shrine. праход да горнага Our свяцілішча. village is bound to the shrines. Наша вёска звязана з But that энергіяй power свяцілішча, faded long ago. але гэтая сіла Trapped знікла шмат spirits гадоў таму. linger, tangled in the Духі, якія потрапілі ў tragedies of our пастку, past. застаюцца тут, звязаныя з You must нашым help these трагічным spirits if you мінулым. wish to Ты reach можаш the дапамагчы mountain гэтым shrine. духам, калі хочаш On my патрапіць way, I у met two children. They asked me to help у free a boy свяцілішча. named Taro. На шляху я сустрэла I'm not двух surprised дзяцей. that Benny and Saya found you. Я не здзіўлены, They're clever што children. яны цябе падабаюць. Яны And would do разумныя anything дзеці for their і brother. зробяць што заўгодна дзеля свайго брата. We have always crafted Мы заўсёды wooden рабілі honor драўляныя those маскі, who have каб passed ушанаваць тых, хто Placed памерлі. here, the masks slowly Размешчаныя turn тут to dust. гэтыя маскі паступова the spirits ператвараюцца ў journey пыл, into the дапамагаючы духам перайсці ў My наступнае father was a жыццё. spirit guide. Мой бацька быў Our правадніком traditions are духаў. different, but Нашы We helped традыцыі many spirits розныя, pass але from this life ён to дапамагаў the next. многім духам перайсці So ў you know наступнае what жыццё. happens to spirits Так што ты unable ведаеш, to што адбываецца з духамі, якія не могуць працягнуць шлях. take Taro's mask. Вазьмі маску Таро. It is bound to his spirit. Яна прывязана да It will яго help духа you і fulfill your дапаможа promise to табе the children. выканаць свае абяцанне для гэтых дзяцей. Look after Benny and Saya. Прыглядзі за Бенні і Саі. Лёс іх брата, ім будзе складана зразумець лёс свайго брата. Што ж, вось мы атрымалі нашу першую маску. Можна націснуць, каб надзець маску, паглядзіць праз маску, каб знайсці шлях, адчыніць бар'ер духаў і праявіць аб'екты, важныя аб'екты ў навакольным асяроддзі. Маскі духаў дапамогуць знайсці гнілушак, якія схаваныя ў свеце. Окей. Што ж, Use Taro's mask to open the spirit выкарыстай маску Таро, каб адчыніць бар'ер духаў, які блакуе шлях у Benny and лес. Saya knew the way. Бенні і Сая ведаюць дарогу. Ага, то бок мы атрымалі нашу маску. Вось Кена можа яе апрануць, і тады навакольны сусвет выглядае вось так. Дарэчы, галоўнае меню змяняецца, выглядае прыкладна так, калі праходзіш гульню. Вось. Так, ага, нам паказвае заданне квеста. Чаму за такой мілай карцінкай хаваецца столькі сумнага? Ну, нярэдка, дарэчы, в жыцці так бывае. Так, вось тут будуць потом выпрабаванні. Выпрабаванні пакуль не актываваныя. Вяртайцеся сюды пазней. Так, Мабука пытаецца, чаму я люблю рагатых. Якое добрае пытанне, чаму я люблю рагатых. Ну, можа, таму, што я сама рагата, і мне падабаюцца тыя, хто да мяне падобныя. Ага, так, гэты шлях, ён пакуль заблакаваны. Але вось тут прыгожанька так. Што гэта быў за гук? Цікава. І вось вельмі згодная з Міль, што гэта сапраўды такая гульня, напоўненая сумам, нягледзячы на такую вельмі прывабную, яркую знешнасць. Вось. І, у прынцыпе, я мяркую, што яна пра тое, што нягледзячы на тое, што нешта можа скончыцца, жыццё агулам яно працягваецца. Вось. Ну і як бы напэўна
Магчыма, я не цалкам згодная з тым, што зараз скажу. Вось, так, я скажу з тым, з чым не згодная, але магчыма, гэта гульня пра тое, што не заўсёды трэба чапляцца за мінулае, і часам, каб жыццё працягвалася, трэба нешта адпусціць і быць здольным ісці далей. Ну, таму што жыццё гэта бясконцы цыкл, і калі недзе спыніцца, то гэты цыкл ён разарвецца. Таму што ёсць рэчы, за якія варта чапляцца і змагацца. Усё ж такі ў жыцці ёсць такія рэчы, але калі гэта немагчыма і калі вось як бы ўжо скончана, то напэўна трэба працягнуць шлях. Вось. Ну, не згодная я толькі ў тым плане, што ўсё ж такі ёсць рэчы, дзеля якіх трэба. Так, выбачаюся, нешта адвалілася. Так, спадзяюся, цяпер усё ў парадку. Бар'ер так моцна разбурыўся, што адваліўся стрым. Мінт... О, вярнулася, добра. Вось, відаць, мой камп'ютар не вытрымаў разбурэння бар'ера духаў і вырашыў адваліць стрым. Так, стрым проста адваліўся. Опа, бачу, ёсць адна штука. Я не магу яе пакуль актываваць. Ну ладно, вярнуся потым сюды. Ой, милая. Дарэчы, калі Кена актывуе сваю магію, то званочкі, якія вісяць, пачынаюць звінець. Так, а што тут ёсць? О, кофрик. Потым назбіраем яшчэ капялюшкаў, накупім іх. О, дарэчы, вось такія штукі, паштовыя скрыні, можна... Так... Я нейкі час не бачыла Тобі, і ён звычайна гуляе з дзецьмі на вуліцы насупраць. Ага, то бок, ну, можна падыходзіць да гэтых паштовых скрыначак і тады знаходзіць пошту духаў. Давайце, дарэчы, паходзім па гэтых скрынках, якія там ёсць, і паглядзім, ці... Ну, паглядзім, што яны нам скажуць. Ці патрэбная котка? На жаль, на дадзены момант я не магу завесці котку, хаця я бы вельмі хацела. Так, ага. Я буду чакаць цябе каля воднага свяцілішча. Так, сумна. Згодная. Я, насамрэч, даўно хачу завесці котку, але пакуль не маю такой магчымасці. Так, ну це ж яшчэ тут. Ага, вон яшчэ скрынкі. Крыніца, якая цячэ пад кузняй. Я бачыла тваё аб'яўленне, і я бы вельмі хацела дапамагчы. Ну, взять яе, але пакуль... Так, куды я плюхнулася? Вось, але, на жаль, не маю такой магчымасці. Ну, калі што, я магу яшчэ распаўсюдзіць. Так, мне здаецца, тут нешта пропусціла. Ага. О, гэта ж я знайшла садавіну для сваіх мілушак. Клас. Ладно, няхай паядуць. Знайдуць мне слімакоў, якія чамусьці называюцца кармай. Добра, тады калі кінеш яшчэ раз пост, я яго распаўсюджу. Так, недзе яшчэ тут былі паштовыя скрыні, вось не памятаю. Ну ладно, я некалькі актывавала, я буду шукаць. Смачнае месце. Так, гнілушкі, смачна вам есці, мабыка перадае. Опа, яшчэ можна паспрабаваць увайсці ў гэты дом. Магчыма, тут ёсць спосаб увайсці, хаця уваход там перагароджаны дошкай. Але... О, ось. Можна перасунуць гэтую штуку.
сюди. До рэчы, гнілушкі настолькі моцныя, што яны могуць гэтую штуку перасоўваць з кенай наверсе. Зараз пакажу. Вось. Вось так. Так, ага, клас. Я потрапіла ўнутр і я знайшла. Вось такія мяшэчкі, гэта пошта духаў. Знайшлі нешта, вы знайшлі нешта, што належала жыхару вёскі. Вярніце гэта да іх дома ў вёсцы. Лакацыя пазначаная на мапе. Добренька, зараз паглядзім, куды гэта можна вярнуць. Так, вось цяпер можна адсунуць гэтую дошку і выйсці адсюль праз дзверы. О, тут стаіць талеркі просто на камодзе. Што такія ложкі, ўсё, на жаль, такое разбуранае. Ну, окей, вы далей убачыце, чаму яно такое разбуранае? Вось якраз пошта. Так, як і казалі, насупраць. Разумеется. Што ж, адкрылі бар'ер, але тут усё такое... Такое с пухлинами, тому придется... Ауч. Мне придется перемагчы ворогаў, каб... О, до речі, я зараз, по-моєму, змогу активувати той навик, який хотіла. Ага, видатно, гэты дом очистили. Ой, вось дух. Дух гуляецца з... А што гэта была за істота? Яна падобная да коткі, але нейкая дзіўная. Што ж, вызвалілі духа? Файна. Дух, можна сказаць, скончыў справу. Мы вярнулі яму рэч, якая яму належала. Дарэчы, вось гэты маленькі дамок, гэта што, месца, дзе жывуць куры? Ці нешта такое? Падобна на тое. Так, цяпер... Ага. Цяпер я магу актываваць вось гэты навык. Ён даволі моцны ў бойцы. Вельмі файна, што ён цяпер у мяне ёсць. І, дарэчы, можна паглядзець духаў. Вось. Пакуль толькі адзін дух у мяне, дакладней маска духа. Трохі нагадвае Скай. Так, яна сапраўды гэтым нагадвае, што тут гэта памерлы свет, засталіся толькі духі. Яшчэ адна гнілушка. Ось. Ну і мы гэтым духам дапамагаем. Толькі ў Скай мы проста глядзім на іх успаміны, а тут мы не толькі глядзім на ўспаміны, але і дапамагаем ім перайсці ў наступны этап свайго існавання, перанарадзіцца. Так, куфрык. У куфрыку грыбочкі. Грыбочкі для гнілушак. Давайте сходзім, купім вось гэтыя жоўтыя грыбочкі, яны такія мілыя. Так, яшчэ садавіна для гнілушак. О, бачыце, вось гэтыя два збанкі нагадваюць вочы. Я калі ўбачыла, спачатку падумала, што гэта рэальна вочы. Вось яшчэ ў доме прарасло дрэва, і на дрэве ўжо з'явіліся грыбы. Прырода бярэ сваё. Не магу сказаць, што мяне гэта не цешыць. Канешне, сумна, што людзі памерлі, але калі я бачу, як прырода бярэ сваё у памерлых нейкіх мясцінах, адкуль людзі сышлі, мяне гэта чамусьці вельмі радуе. Грыбочкі. Так. Добра, зараз надзенем грыбочкі. Так, ну што, замест каго? Давайте замест аднаго грыбочка. Яны ўжо надзетыя. Окей, ёсць якраз... так, мы ж знайшлі новых гнілушак. Дзвюх. Гнілушка яна, значыць, дзвюх. Папараць
А дзе там? А, тут папараць, ну так. Дарэчы, я не пэўная, ці можа папараць вырасці. Хаця, а што я замінаю, як бы распаўсюдзіць споры і вырасці. А дзе рагатая? А рагатая ёсць. Рагатая, праўда, толькі адна. Ось, яна ёсць, просто... Ось яна. Рагатая. Цяпер гнілушкі прыгожыя і ідзем ратаваць Таро. Рагатая стрыміць. Так, Урыл мае рацыю. Дзве рагатыя, адна гнілушка і адна стрыміць. Так, ну што, They размаўляем? went through here, but we can't get past. Мы іх ішлі сюды, але не змаглі прайсці. There's more of that nasty stuff blocking the path. Can you get rid of it so we can get through? Там ёсць яшчэ гэтыя непрыемныя штукі, якія блакуюць шлях. Ты можаш ад іх пазбавіцца, каб мы маглі прайсці? Так, канешне, я магу. Вон тая штука, зараз я, напэўна, адкрыецца. О, дарэчы, бачу клетку, якая можа дапамагаць аднаўляць здароўе. Гнілушкі могуць ачышчаць адмысловыя клеткі, каб аднаўляць здароўе Кены. Ну і можна імі карыстацца ў бойцы, а па-за бойкай здароўе Кены адмаўляецца аўтаматычна. Так, ага. Ёсць яшчэ вось такія са шчытамі. Ім спачатку трэба моцнай атакай знесці шчыт. І тады... О, дарэчы, зараз пакажу. Зараз вось новая атака, на якую я збірала слімакоў. Смогла її скористатися. Так. Кена м'явкає. Так, що, ще хтось це залишився? Ага, тепер серце розкрилося. Можна очистити. Look, Kana, I know what that is. It's a forest here. Глядзі, Кена, я веду, што гэта сляза лесу. Так, я спадзяюся, ўсё нормально. Так, ўсё адвісла. Добра. Так, є можна... О, які яны миленькія, маленькія. Слёзы лесу часова аднаўляюць гнілушак да іх першапачатковай формы. Яны цяпер становяцца такімі у выглядзе воблака. Воблака можна кіраваць з дапамогай мышкі. У гэтай форме гнілушкі могуць атакаваць ворагаў, знішчаць бар'еры і ачышчаць забруджанне. Выдаюць гукі, як міні-котка. Так. Вось такое. Паглядзі, што здарылася з... Паглядзіце, што здарылася з гнілушкамі. Яны такія мілыя. Ён ведае нейкія трукі Кена. Так, яно можа рабіць вось так і вось так. І ім можна рабіць пэўныя штукі. Зараз пакажу. Мы зараз вернемся назад. І тут была... Вось яна. Зараз зробім гэта. Опа! Яна можа ачышчаць вось такія штукі. І тады тут ёсць такія алтары, якія даюць многа каменьчыкаў. Напэўна, больш за ўсё, за ўсе крыніцы. Опа, я бачу паштовую скрыню. Не памятаю, ці брала я яшчэ. Ага, снег растае хутка ў гэтым годзе. Значыць, напэўна, гэта будзе ўжо ў горным алтары. Што ж, пакуль што нашы гнілушкі ў такім выглядзе могуць існаваць нядоўга, але па меры таго, як будзе павышацца іх узровень, яны будуць
будуць мацнейшыя і будуць існаваць даўжэй. Так, а што гэта? Больш жоўтых грыбочкаў. Ух ты, яна можа так рабіць, я, па-моему, у першым праходжанні так не здагадалася. Так, окей. Калі яны праходзяць праз гэтую слязу леса, яны аднаўляюць час свайго існавання. Так, і давай. Опа. Здаецца, ўсё ачысцілі. Іх можна датэрмінова вызваліць. Тут я ачысціла лісце, і там можна знайсці гнілушку. Па-мойму, першы раз я якраз гэтую не ўзяла. Клас, знайшла гнілушку. І там, дзе мы іх забіраем, там з'яўляюцца такія фіолетавыя грибочки. Так, ну здаецца, ўсё. Я ачысціла шлях, можна працягнуць нашу вандроўку. Over here, Kena. There's Тут, something Кена, around. тут нешта на A зямлі. bit of forest you can grow here. Я іду ў заклад, што тут можа вырасці сляза лесу. Ага, упс. Так, гэта штука, з якой можна ўзаемадзейнічаць. Па-мому, адсюль можна ўзяць якраз такі гэтую слязу. Так, вось яна. Right over there. Кена, галоўнае, сама рукамі, а нічога не робіць. І яна ўсё кажа рабіць гнілушкам. Хаця, улічваючы, што яна чалавек, а гэта нейкая магічная штука, то, напэўна, яна, як чалавек, не можа ёй карыстацца. Another one. Гей, гнілушкі гэта зрабілі, яны стварылі яшчэ адну. Окей, дзякую, Рол, дзякую, што завітаў, удачы табе, і спадзяюся, што цябе зацікавіць паглядзець працяг. Люф. Очистила еще одно святилище. Забрала каменчики. Так, теперь можно так само же чистить дальнейший шлях. Эй. Я хочу все очистить. Ага. Трошки засталось. Не. Ой, не твоє слово. Яны зараз такія просто бесформенная штука. Але потым на больш высокіх узроўнях убачыце, якія яны класныя. Так, можа тут ёсць нешта цікавае? Бачыце, яны вызвалілі гэтае вядро і залезлі туды, такія мілыя. Так, ну за вадаспадам, напэўна, нічога няма. Што ж, тады працягваем. Лес бясконца плача, я не бачыла рэпліку Мабукі. Слухай, так, улічваючы колькі тут слёз, то так. Так, я не змогу сюды заскокнуць. Вось працяг. Опа. Все, пачаўся платформер. Якія цікавыя грыбы растуць на дрэвах. Дарэчы, не вельмі правільна яны намаляваныя, таму што трутавікі, яны звычайна выглядаюць трошкі іначай. Не як звычайныя грыбы, а проста тырчаць бокам з дрэва. Актываваўся тэлепорт, файна. Так, там нешта небяспечнае наперадзе. Я найбольш захаваюся. Сапраўды, як кацянят. Так, яны кацянят. Опа, слеза лесу. Можа карыстацца імі. Клас, як класна яны б'юцца. Трутовики копыта, форма копыта. Окей.
До речі, мамка, ти ж плануєш поступати на біофак, так? Ці нечто буде. Просто ти недавно цікавилася алатеріями, ось, питалася в мене. Ой, яка небезпечна реч. Давайте, допоможете мені. Ось, так мені стало цікаво, чи плануєш ти, ну, далі дослідувати біологію. Ой, так, тікаю. О, файно. Эффекты пригожие, так. У меня просто неимоверно згодная. Ой, выросла еще одна слеза. А, ты уже поступила. Віншую. Віншую, гэта вельмі круто. Did you see what she did to that monster? I told you she could help us. Ти бачила, що яна зробила з гэтым монстром? Я ж казав, що яна може нам допомогти. Great work, Kena. Видатная праца Кена. Мы наближаемся. На біохімію? Ой, як круто! Моя повага. Гэта справді крутая спеціальність. Так, а що мені зараз треба? Ага, вон там треба нечто очистити. Что ж, поплыли. Хотел сказать пошли, але, напевно, зараз лепей сказать поплыли. Так. Ага. Вот что тут еще немножко. Кена так мило повіталася, а остатнія радує вельмі і аж з серциками. Ну, я так само скончила біохімію на біофак. Ось. Так що, ну і працюю по спеціальності. Так що мені завжди приємно, коли обирають мою спеціальність. В принципі, біологія – це вельми крута наука. Зараз скажу такое, що многие могут не погодиться со мной, але, по-моему, биология — это найлепшая наука. Ну, конечно, всем найлепшее тое, з чим я не працюю. Опс, так, пала. Мабука радується. Мяу. Мяу. Так. Мяу. Ладно. Спочатку дом треба обійти, тільки потім виходить. Спочатку треба, щоб вийшли їхні лужки, а потім жихари. О, бантик. Бантик для гнилушек. Як мило. Так, нечто ще тут є цікаве. Ага, камінчики от нікуди взялися. О, можна ж маской поглядеть. Есть нечто, що можна повзаємодійничати. Ні. Все. Химию больше любишь? О, прикольно. До речі, биохимия все-таки больше биология, чем хотя, не, биохимия это нечто особенное, потому что она отрезняется и от биологии, и от химии, так что, ну, ось, будешь доследовать. Удачи, и, сподіваюся, тобі буде сподобатися. Достаткова хімія. Ну, ось якраз, коли ти любиш, особливо, коли ти любиш неорганічну хімію, то, напевно, її і не дуже достатково. Там більше все ж таки органічна. І, ну, якби, переважно, якраз біохімія – це ферменти. Ну, ось, більша частка біохімії – це ферменти. Як так. Так, тут іде дощ. Не, бей. Сая. Ага, это... Аж мурець, ведь это был скример. Это мы бачили некий успомин Таро. Бенни, Сая, где вы? Это ён шукає, я таким чином помер. Так, зараз. О! Гнилушки, гнилушки. Нити есть гнилушки. Ага. Так, что ж это за следы, куди яны приведуть?
Ну калі арганічна любіш, значит табе спадабаецца. Так яшчэ вучыць і вучыць. Ну дык гэта ж цікава, калі ёсць яшчэ чаму вучыцца. Так, што гэта за агеньчык? Гэта агеньчык, гэта, пэўна, ўспамін духа. Ён кудысьці вядзе. Вось яго маска. І... Давай, Кена такая рашучая. Дарэчы, і пасуе такая маска, яна такая міленькая. А вось і Таро. І дощ скончився. Таро! Ён, відаць, заблукаў у лесе. І таму не змог вярнуцца дадому. What did you see when you put on Taro's mask? Што здарылася? Што ты бачыла, калі надзела маску Таро? Taro is here, but he's forgotten who he is. We need to find 3 relics to help him remember. Таро тут, але ён забыў, кім з'яўляецца. Нам трэба знайсці 3 рэліквіі, каб дапамагчы яму ўспомніць. The forest is huge. How do we know where to look? Лес велізарны. Як мы даведаемся, дзе шукаць? Maybe Mr. Russo can help us. His house is up that way. Можа, спадар Руссо дапаможа нам. Яго дом вось там. Што ж, Руссо даволі цікавы спадар, і я думаю, што на гэтым стрыме мы дойдзем да яго жытла і тады пакінем далейшыя прыгоды на наступны стрым. Maybe Mr. Russo can help То бок us. яны проста скажуць, хто зможа дапамагчы. Так, ох, як тут усё зарасло гэтымі пухлінамі, жах проста. Але я, напэўна, агледжуся спачатку, з чым отправиться до Руссо. Так, ага. Телепорт есть, файна. Не, я не зоологиня, я біохіміця. Ну, зоологію я ж, можна біофаку таксама праходзілі, таму трошки ведаю. Але гэта не асноўная моя спецыяльнасць. Ладно, я лепш вярнуся сюды пазней. Хотя не, вось знайшла... Опа! Я знайшла нешта небяспечнае. Окей. Захотела заглянуть под каменчик. Думала, что там гнилушка. Гнилушка знайшлася. Ці дописи нікі. Ну, все ж таки біофак скончила, тому трошки ведаю. Ну, дякую. Мені вельми приємно, коли вам подобається, то ж те коментую. Опа, зараз кину свою магію і виростила садовину для гнилушок. Ех, який ж лес пригожий, коли не забружений гэтым проклёном. Так, окей. Мне треба рушить... Мне треба... я заблукала. Ага, мне треба вось підняться сюди. Добре, тоді протягнемо шлях. Так, бачу напереді я ще садовину. Зараз зберу її. А ці змогу я сюди перескокнути? Ні, не дає.
Ну ладно, я думала, туды можна вскараскацца. Што ж, тады ідзем угару, падымаемся, каб наведаць спадара Русу, як сказалі дзеці. Так, а што там яшчэ цікавае? О! Таксама зноўку гэта ежа для гнілушак. Добра, накормім іх як след. Можа, ўжо нейкія цікавыя навыкі я магу адкрыць. Ага, гэта можна парыраваць. Правда, парыраваць я ў гульні так і не навучылася, хаця многія навыкі завязаны менавіта на парыраванні. Ну ладно, тады я буду пакуль збіраць слімачкоў, гэтых слімакоў кармы. Можна іх так назваць. І тады ўжо, калі будуць даступныя іншыя навыкі, я адразу іх паадкрываю. Ага, вось гэта можна збіць. Гара Русу, вось як называецца гэтая лакацыя. Вось туды далёка мы скараскаемся. Так, а што тут ёсць цікавае? Ну, пакуль што збольшага гэтая лакацыя для мяне недаступная, таму што яна патрабуе пэўнага навыку, якому якраз Русу нас і навучыць. Так, ну што скажаце? Дом Русу так далёка. Ты можаш убачыць яго дазорную вежу вось там высока на ўцёсах. Так, а тут што? Напэўна, якраз таки мне трэба пачынаць караскацца тут. Ну, не пагляджу, ці ёсць тут нешта цікавае. Так, вон там маска показывае мне мэту. Так, шлях пачынаецца вось праз гэтыя брамы. О, божахна, бачылі, як па дрэве караскаўся нейкая пачварына вялізная. Ага, жах. Спадзяюся, яно на мяне раптам не кінецца. А вось яшчэ. Так. Зараз на мяне хтосьці кінецца, правда? Ага, вось і зона завядання. А сэрца, конечно ж, закрылася, таму што трэба біцца. І тут ворагі даволі проста, іх можна проста заклікаць мышкай. Пакуль што яны простыя. Ах ты ж пачвара. З тым, як яны намагаюцца мяне забіць, лёгка забыцца на тое, што гэта насамрэч мінулыя жыхары вёскі. Ух ты, як я лоўка яго. І ён лоўка мяне. З гэтымі вось пачварамі, якую я зараз перамагла, будзе вельмі лёгка змагацца, калі Кена навучыцца страляць. Вось тады будзе вельмі проста. Так, шлях адкрыты. Дарэчы, вось гэтае месца, вось такія месцы, вось тут нават пазначана, што тут сава. Сюды можна вяртаць статуэткі соў, каб атрымліваць слімакоў. Вось, бачыце, самая першая гнілушка, якую Кена знайшла, яна паказвае іншым, куды ісці. Вось, вярнулі статуэтку савы на месца, атрымалі трошкі кармы. А гэта што? Каменьчык. І судзячы па ўсім, пад ім яшчэ гнілушка. І танкі малеча. О, а цяпер другі ўзровень. Клас, цяпер мае гнілушкі могуць выконваць 2 дзеяння аднамомантна. Файна.
Ага, вось One of Taro's memories. один I з should успамінаў see what Таро. leads him. Я мушу паглядзець, куды ён мяне прывядзе. Музыка робіцца нейкай трывожнай. Можа на мяне зараз хтосьці накінецца. Спадзяюся, што не. Яна хутчэй не трывожная, а эпічная зараз. Так, або не ўспамінень, кудысьці мяне вядзе. Яны варкочуць, так, яны варкочуць, яны варкоцікі. О, прывёў зноў курагатая істота. Клас. Што, паглядзім на ўспаміны Таро? Паглядзі, сляза лесу. Гэта сімвал, гэта знак аднаўлення. Смерць заўсёды прыводзіць да новага пачатку. Вау, бачыце, якая? Ачмарэць, якая прыгожая вось гэта статуэтка. Просто я неимоверно люблю такое сполучение каменю и дрэва, и яшчэ с такими висюльками шаманскими. Просто захопление. Вельмі люблю гэтую гульню. Так, ну что, давайте что-нибудь. Бачыце, як змяняецца воблака гнілушак цяпер. Цяпер у яго ёсць рогі. І чым больш узровень будзе, тым больш будзе рагоў. Гэта, канешне, толькі знешнія змены, але таксама яны будуць мацнейшыя, таксама змогуць даўжэй існаваць і ўсё такое. Так што адна з прычын, чаму я так люблю гэтую гульню, таму што тут столькі рагатых істот. Так, яны рагатыя. Прыгажосць. Так, ачысцілі храм. Ну, не храм, а свяцілішча. И музыка тут, конечно, чаровная. Так, мабуть, яшчэ можна нешта ачысціць. Ну куды ж мне далей ісці? Куды мне далей ісці? У прынцыпе, вось сімвалы паказваюць, куды мне далей ісці. Дарэчы, вось на гэтай, вось зараз пакажу, на гэтую глебу такую, дзе карані відаць і сама яна такая пясчаная, на яе немагчыма ўскараскацца, дзе ты заўсёды будзеш саслізваць. Ну і можна так нават па такой глебе саслізнуць і ў бяздонне. Таму, калі я бачыш, трэба быць асцярожней. Вось адсюль можна саслізнуць. Што, караскаемся ўсё вышэй і вышэй. Опа, ежа. Давайте, гнилушки, смачно вам їсти. Ви у мене вже назбирали смачков. Достатково, каб звисить аж на некалькі навиків. Це класно. Напевно, коли навчуся стріляти, то ти одразу смачно. Що не так з домом Русу? Древо виглядає забавно. Давайте протягнем. Діти, вони побігли і зникли. Я активувала телепорт. До речі, який пригожий тут телепорт. Все такое класне. Я так люблю сполучення дерева і каміння, як казала. Так, ага, ось гэтае месца, якое я у першы раз мне было вельмі складана яго праходзіць, тому што я не разумела, куды мне ўвогуле трэба ісці. І зараз, калі шчыра, я таксама не памятаю.
Так, магчыма, калі я саслізну сюды, то я патраплю ў бяздонне. Напэўна. Ага, яна мне, конечно, паказвае, што мне вунь трэба вунь туды. Але ж я туды зараз не патраплю. Напэўна, трэба будзе абысці. Ага. Вунь яна. Ух, скакаць па такой верхатуры. А як дрэвы там выраслі? Ну, судзячы па тым, што гэта такія даволі краі гэтых каменёў даволі рэзкія, я мяркую, што ну, гэтыя камені былі зламаныя нядаўна. Магчыма, якраз такі вось гэтае дрэва, яно яго і зламала, ну, адламала кавалак каменя. Бо калісьці тут быў такі большы каменьчык, у шчыліну патрапіла насенне, вырасла ў дрэва і каранямі адламала кавалак каменя. Ну, вось такая ў мяне думка. Давай. Цяпер пералезем. Вау. Можно посидеть, полюбоваться пейзажем. А пейзажи, конечно, того вартые, конечно. Так, теперь наверх, напевно. Ух. Ага, теперь вон туда вскарабкацца. Туды. Ага, і судзячы па ўсім, вось гэты праход вядзе ў нейкую пячору. Так, я магу скараскацца сюды далей, а таксама там жа, памятаеце, там некаторыя каменьчыкі вялі кудысьці яшчэ. Так. Кур'яна бярэ ваду і мінеральныя рэчывы, ну так для вады ёсць дажджы, а мінеральныя рэчывы з каменю якраз. Камень гэта ж... Не-не-не-не-не! Фух! Яна не пала тут. Ох, якое шчасце. Камень гэта ж ёсць мінерал, па сутнасці. І калі з цягам часу ён раствараецца, якраз такі... І плюс дрэва само вылучае кіслоты, якія дапамагаюць каменю растварацца, і такім чынам атрымлівае гэтыя... Опа, тут пошта духаў. Выдатна. Так першая глеба якраз з старажытнымі раслінамі і атрымліваліся менавіта так, што яны камені паступова раствараліся і расліны атрымлівалі гэтыя рэчывы, потым я не ведаю, калі шчыра, калі канкрэтна ў які момант эвалюцыі расліны навучыліся вылучаць кіслоты, але у тым ліку гэта, ну, вядомы механізм, як што расліны могуць вылучаць кіслоты, раствараць камень, дзе яны растуць, і атрымліваць такім чынам мінеральныя рэчывы. Вось. Так, раслін, нават, ну, не толькі дрэвы, а вось расліны, гэта сапраўды дзівосныя істоты, якімі варта захапляцца. Безаводная. А расліны проста немаверныя. Я мяркую, што сучаснае чалавецтва недастаткова іх паважае, таму што гэта тыя істоты, дзякуючы якім мы існуем. Хаця, калі яны навучыліся выпрацоўваць кісларод, гэта калісьці выклікала цэлую катастрофу на нашай планеце. Так, мой шлях хутчэй за ўсё ляжыць вунь туды. На здароўе, спадзяюся, было цікава. Але я яшчэ хачу завітаць вось сюды. Тут ёсць нешта цікавае. Ага. Так, і куды мне трэба перасунуць гэты кубік? Таму што раней жа ўсе
арганізмы былі анаэробныя. І кісларод гэта ж насамрэч вельмі моцны акісляльнік. І калі пэўныя арганізмы пачалі вылучаць кісларод, гэта, канешне, ім было у іх метабалізм быў значна больш эфектыўны, атрымаўся, але для астатніх анаэробных гэта была катастрофа, таму што ў іх не было механізмаў абароны ад кіслароду, і яны маглі яго выкарыстоўваць, і гэта фактычна было для іх атрутай. І таму тыя, якія не прыстасаваліся да новых умоваў, яны паміралі. Дзякуючы гэтаму маем розныя руды, з'явіліся так, менавіта вось, з'явіліся аэробныя арганізмы, таму што ім прыйшлося прыстасоўвацца да новых умоваў і вучыцца выкарыстоўваць гэтае рэчыва. There she is. Вось яна... Так, яны мяне згубілі, ці The што? bridge is broken. Мост зламаны. Можа, гнілушкі могуць дапамагчы? Да, гнілушкі могуць дапамагчы. Сталі вырабляць... Hurry! I don't think they can hold it for long. Так, яны не могуць яго трымаць, але ж я хачу яшчэ завітаць вон туды. Вырабляць арганічныя рэчывы... Не, арганічныя рэчывы пачалі вырабляцца значна задоўга да таго, як утварыліся аэробныя арганізмы. Вось. Go get it. Уласна кажучы, спачатку з'явіліся арганічныя рэчывы, а толькі потым ужо... я думаю, што всё будзеш праходзіць гэта ў ВНУ. Прынамсі, мне здаецца, гэта ведала і да універа. Не памятаю, але я цікавілася біялогіяй з самага ранняга ўзросту. Чыста тэарэтычна. Канешне. Канешне, можа. Хаця з іншага боку, гэтая цывілізацыя разумная, калі яна анаэробная, хутчэй за ўсё яна вельмі павольная ў параўнанні з намі, таму што ўсё ж такі аэробны метабалізм, ён значна больш эфектыўны, шмат разоў больш эфектыўны, чым анаэробны. Ці ёсць такі фільм ці кніга. Я ўпэўнена, што ёсць кнігі, правда, не ўпэўнена, ці з такімі звязанымі механізмамі, але, па-мойму, ёсць такія, дзе можна, дзе наша планета была таксічная для іншых. Дык жывыя арганізмы і ёсць арганіка, то бок спачатку з'явілася арганіка, потым арганіка стала жывой, то бок ствараць сабе падобных арганізмаў. Вось, то бок спачатку з'явілася арганіка, і нават ёсць гіпотэза, ёсць пэўныя гіпотэзы, як канкрэтна арганіка з'явілася. Гетератрофныя арганізмы, аўтатрофныя анаэробныя арганізмы, яны існавалі, то бок не ўсе, якраз такі першапачатковыя, яны былі аўтатрофныя, то бок ім прыходзілася выкарыстоўваць рэчывы, якія ёсць у навакольным асяроддзі, каб рабіць сабе падобных. Так яны маглі скончыцца, але ж я кажу, што якраз такі, першапачаткова, хутчэй за ўсё, былі аўтатрофы. Хаця не факт. Якраз такі зноўку на гэтую тэму існуе некалькі гіпотэз, і яны маюць пэўныя плюсы і мінусы. Ладно, тут ёсць пракляты куфар, давайте паспрабуем яго. Так. Так. Стоп, яны мяне забілі з аднаго удару? Сур'ёзна? Што гэта такое? Чаму? А я захавалася ўвогуле? Я ж... Так, я, по-моему, захавалася. Добра. Магчыма. Магчыма, мін тут такое.
Тыя рэчы, які вырабляюць расліны. Дык вугляводы з'явіліся і без дапамогі раслін, то бок якраз такі спачатку з'явілася арганіка, нежывая арганіка, а ўжо потым яна стала стварацца ў нейкае падабенства жывой, якая магла... У Кены зараз мала здароўя. Таму яе адна атака, і яна ўжо будзе паміраць. Так. Бачу ворага. Ох, файна. Усяго з другой спробы. Першы раз я шмат разоў. О, гняздэчка, якая мілая. Які мілы капелюшак. У першы раз у мяне далёка, не з другой спробы атрымалася выйграць гэты куфар. Так, я захаваюся. Так, такі фільм бачыла. Ну, ўсё ж такі фільмаў навукова-папулярных, як і кніг яшчэ больш, чым фільмаў. Ну, іх нямала. Таму я ўпэўненая, што ўсе гэтыя сцэнарыі ўжо ёсць. Так. Арганізмы ўсё адно харчаваліся не зусім, я ж кажу, аўтатрофныя арганізмы таксама існавалі. Напрыклад, яны маглі харчавацца літаральна чым заўгодна. І сернымі злучэннямі, і самымі рознымі. То бок ім не абавязкова была патрэбная вось гатовая арганіка. Так, ну што, я паспела. Ну, аўтатрофныя. Ага. Гэты пакунак маленечкі. Выглядае на тое, што ён належаў дзецям. Значыць, гэта яшчэ адзін успамін Таро. Гэтае забруджанне магутнае. Непадалёк мусіць быць рэліквія, я мушу яе знайсці. Так, знайшла чаровы ўспамін. Лес стаў небяспечным, Таро. Вёска — гэта самае бяспечнае месца для цябе. Калі ты паспяшаешся, ты можаш паспець перад захадам сонца. Я прыйду. Окей. Так, знайшлі яшчэ адзін успамін. Ага, ёсць тэлепорт актываваны. Якое ўсё забруджанае. Мне трэба неўзабаве знайсці русу, каб гэта ўсё чысціць. Так, а куды ж мне трэба ісці? Так, Таро дух, ён памёр. Тут, уласна кажучы, усе памерлі. Так, я хацела спачатку не Опанькі. Я хацела спачатку не спойлерыць, але... Ну, як бы, по-моему, гэта ўжо відавочна, улічваючы, што мы так не сустрэлі нікога жывога, акрамя Кены. Таму, мне здаецца, як бы, ужо відавочна, што тут жывая толькі яна. Ух ты! Так, сляза лесу. Можна не скарыстацца. Мелкая. Так, до заходу сонца не паспелі, але нават калі б паспелі, ўсё адно нічога не атрымалася. Ну, гэта так, спойлер. Ага, так, ворагі не скончваюцца, таму што я сэрца вось гэтае не знішчыла. Ага, сталося гэта вялікае сэрца і...
Мабука удакладніла, што ва ўспамінах. Ва ўспамінах ён яшчэ не дух. Яму кажуць яшчэ, калі ён быў жывы. Так. Ага, мне патрэбна актываваць 3 каменьчыкі. Ага, вось тут яшчэ ёсць гэты каменьчык, які рэагуе на маю... Ой, сюды. Які рэагуе на маю магію. І мне патрэбна яго перамясціць сюды. Тут якраз падказка ёсць. Не хочаш граць у гэтую гульню? Ну... Так, яна даволі сумная, але прыгожая. О, да тебе котик пришел. Цудоўна. Класс. Будзе зацалаваны. Перадавай ад мяне пацалунак. Ось, Мінта. Ну, насамрэч, мне асабіста вельмі падабаецца тэма смерці як неад'емнай часткі жыцця. Таму гэтая гуля мне проста немаверна спадабалася. Як і Скай у свой час. Потому что там вось это раскрываецца гэтая тэма, што каб жыць, трэба уметь паміраць, скажем так. Так, ага, я актывавала каменьчык, і цяпер хоць трошкі бачна ў гэтай пячоры. Няма ніякай здагадкі, куды я іду. Гэтай смерці... Ну, там, насамрэч, гэтая вёска памірала, і справа ў тым, што жыхары не хацелі шукаць новае месца для жыцця. Яны чапляліся за гэта, і таму прыйшлося вось так рана памерці. Дарэчы, бачыце вось гэтую дошку, на якой я зараз стаю? Гэта мне просто пашанцавала, што я пайшла на гэтую дошку, а не упала вон туды, там жа бездань. Я не хачу туды скакаць, калі шчыра, але калі б я сарвалася з дошкі, я бы упала і памерла. Так, я прыйшла ў нейкую пячору. Тут нешта робіцца. Ага. О, гэта капа. Японская культура. Это капа. Так. Вітанки капа. Так, як же я мушу... Ауч. Ага, выдатна, ось той навык, які я адкрыла, ён якраз эфектыўна супраць капы. Выдатна. Ну, з гэтым навыкам усё атрымаецца вельмі проста. А, не вельмі. Цяпер ён падняўся вышэй. Ауч. І будзе закидваць мяне бомбачкамі. Ауч. Что, мне нічога не застаецца, акрамя як ухіляцца? А, не, зараз напэўна, спусціцца. Добра. Дзе ў кентаўры органы знаходзяцца? Я мяркую, што ў частцы дзе конь. Але частка органаў ўсё ж такі у... Хаця... Я думаю, што большасць органаў знаходзіцца ў частцы дзе конь, але частка органаў ўсё ж такі знаходзіцца і ў чалавечай, але нямнога. І менавіта праз гэта, ну, як я мяркую, кентаўры, яны спрэс хударлявыя такія, таму што, ну, ім проста не трэба змяшчаць у сваёй чалавечай частцы органы. Ось, ну, гэта мая думка. Хаця, канешне, ну, кентаўры ўжо, я думаю, ніхто не бачыў, таму я мяркую, што розныя творчыя асобы могуць мець на гэта розныя меркаванні. Так, там не забрала. Што тут яшчэ ёсць цікавае? Напэўна, захаваюся, перш чым прайсці далей.
Ага, вось пад'ёмнік. Ён якраз даставіць мяне да месца, дзе жыве Русу. Так, агледжуся, пагляджу, ці ёсць тут... О, знайшла. Каменьчыкі. О, яны курняўкаюць. Бабука, чуеш, як гнілушкі курняўкаюць? Так, выдатна. Пад'ёмнік. Класна, не прыйдзецца рэштку шляху караскацца. Мр. Hannah, you made it. Эй, I think we Кена, found Mr. Russo. Come on, this way. ты дала рады. Цяпер мы знойдзем спадара Русу. Хадзем сюды. Яны мяне, конечно, паклікалі, але я хачу агледзецца. Вось якія ў іх у гэтай цывілізацыі былі прямо механізмы паўнавартасныя, то бок яны кемелі ў механіцы. Міні-котка пасябравала з рудым. Гэта тая котачка, якую ты хочаш прыстроіць, яна пасябравала з тваім каточкам, так? Опа, што там? О, зараз падымем статуэтку лісы. І нам дадуць сілашко за гэта. Класны лес. Хаця сцежкі, вось ведаеце, хутчэй за ўсё, гэтая вёска вымерла не так даўно, таму што сцежкі, яны яшчэ такія, ну, натаптаныя. Па, як высока ўжо скараскалася. То бок сцежкі яшчэ не зараслі. Яны як брат сестрой, цудоўна. Ну, спадзяюся, яны кастрыраваныя, каб раптам маленькая котачка не пачала, не зацяжарыла, не пачала рабіць кацянят. Нават камяні... А мне здаецца, камяні зараслі даўно, то бок калі вёска яшчэ была жывая. Гэй, спадар Русу, мы цябе шукалі. We brought our friends Kena. Мы прывялі нашу сяброўку Кену. Яна дапаможа Таро. О, а вось і Русу. Кот кастрыланы. Файна. Сіла горнага свяцілішча звязаная з усім у гэтым месцы. Дрэвы ў гэтым месцы выраслі моцнымі, карыстаючыся энергіяй. Але, як усе рэчы, горнае свяцілішча следуе натуральнаму цыклу і калі сіла пачала скончвацца, вёска пачала галадаць, і Таро страціў бацькоў. Я мусіў зрабіць больш, каб дапамагчы Таро, і цяпер я магу толькі назіраць, як яго дух змагаецца. Мы ўсё яшчэ можам дапамагчы Таро Русу. Ёсць рэліквія, якая... Так, ёсць рэліквія, але я не магу да яе дабрацца. Твая зброя мае больш сілы. Гэты посах належаў майму бацьку. Ён мусіў быў быць вялікім правадніком духоў. Я бессільны супраць гэтага забруджання, але я магу навучыць цябе новым навыкам. Для трэніраванага лучніка лук — гэта працяг яго цела. Посах правадніка духаў нічым не адрозніваецца. Так, Русу таксама дух. Глядзі, Бенні. Засяродься. Адчуй энергію гары. І нацягні яго сілу. Ось новий навик. Клас.
Як я люблю гэты момант. Try using your bow on these А, targets. When you are finished, feel free to practice at the other stations I've set up. паспрабуй свой лук на гэтых мішэнях. Калі скончыш, не саромся папрактыкавацца на іншых месцах, якія я усталяваў. Ось ён такія штукі зрабіў. Так. Ну і як бы нам, цяпер мы можам карыстацца лукам. Wow, great shot. Вау, выдатны стрэл. О, цяпер адкрытыя выпрабаванні. Можна будзе вярнуцца ў вёску і прайсці іх. Класна. Гэта ж сумера там таксама. Правда, там былі... там былі такія штукі ў паветры. Всё, я вспомнила. Ну, правда, яны не зусім так выглядалі, на мой погляд. Але так, нешта падобнае там было. Back again. Зноў вярнулася. Я яшчэ кіну табе мішэню. Ну ладно. Окей. Патрэніруемся яшчэ трошки. Your bow is awesome. Твой лук шикоўны. Так, ну што, цяпер я магу павысіць яе навыкі. Вось, у яе цяпер ёсць стрэл. Ага. Вось, цяпер яна можа... Ага, можна націснуць F, каб запаволіць час. Можна дадаць стралу. Класна, можна запаволіць час, можна яшчэ... Ага, не хапае. Ну, ладно, я пакуль вось гэта... Не. О, можна павысіць... Лепш я павышу... не хапае. Ладно, тады навыкі пазней палепшу. Ты бы па звучцы саскокнула. Не, глайдера тут няма. І ў вёску, на жаль, прыйдзецца вяртацца або пехатой. Ой, дарэчы, бачыце, якія дрэвы завялыя. Ну нічога, мы яшчэ ўсё адновім. Ва ўсіх гульнях перш скакаць, а ўжо потым успамінаць, што няма глайдера. Не, тут Кена лётаць не ўмее, зато яна ўмее паўсюль скакаць, умее страляць і ўмее размаўляць з духамі. Што ж, ага. Окей, і можна яшчэ... Ага, ачысціць забруджанне каля дома Русу. А дом Русу, ён там ніжэй знаходзіцца. Што ж, у прынцыпе, ведаеце, можна... Я думала, што дабярэмся да Русу і ўжо спынем, але даволі хутка дабраліся. Мне чамусьці здавалася, што гэты шлях зойме больш часу. Ну, добра. Тады я яшчэ трошки патрэніруюся, можа спусцімся да дому Русу і паглядзім, што там будзе. Вось, бачыце, сядзіць рагатая гнілушка. Тут яшчэ ёсць выпрабаванні. Русу расставіў выпрабаванні для стральбы. Можна патрэніравацца. Так, толькі я чамусьці іх не знайшла. Дзе ж яны? Яны ж дакладна тут былі, але я вярнулася зараз да пад'ёмніка. Цікава. Ладно, паглядзім. Недзе ж ён пакінуў выпрабаванне, каб можна было пастраляць і атрымаць пэўныя ўзнагароды за гэта. І я зноў да яго вярнулася. Дзіўна. Вось яны, вось. Трэба было проста спусціцца па іншых прыступках. Што ж, окей. Focus is critical.
фокус вельмі важны, крытычна важны. Цалкам нацягнутая цеціва можа дазволіць тваім стрэлам быць больш Pull the магутнымі. lever to drop the targets. See if you can hit them before they reset. Пацягні рычаг, каб вызваліць мішэні. Паглядзіце, ты зможаш паразіць іх перад тым, як яны адновяцца. О, файна. Wow, great shot. О, выдатны стрэл. Так, ну што ж, вось такія выпрабаванні тут раскіданыя. О, вось гэта, па-моему, самае складанае выпрабаванне. You'll need to move quickly for this one. Табе трэба рухацца хутка для гэтага. Follow the path and hit all 6 targets before time runs out. Ідзі па дарозе і паразі 6 мішэняў перад тым, як час выйдзе. Ready, go. Пабеглі. Так, вунь там у паветры нам паказвае, куды ісці далей. 3. 4. Ага, вон. 5. Ідзеш, а вон 6. Ура! Я змагла з першай спробы гэта прайсці. У першы раз у мяне даволі шмат часу на гэта сышло. О, і цяпер можна скідваць слёзы лесу. Карыстацца імі у вас. Што ж, наперад, мои верныя гнілушкі. Рагатыя ўжо. Уже не проста воблачка, а ўжо воблачка з пысай. Дарэчы, вось тут ляжыць нейкае сухое лісце, я зараз паспрабую яго таксама раскідаць. Давай, ходім. Опа, раскідалася. Ці будзе там нешта цікавае? Не, Просто сухое листья раскидала. Ладно. Мур-мур-мяу. Мяу. Мяу. Мяу-мяу. Бабука мяукает. Да. Вау. Якая верхатура. По-моему, там было 34 выпрабаванні. Зараз паспрабую знайсці яшчэ. А можа тут ёсць нейкія інтэрактыўныя рэчы, якія раней былі недаступныя. Так, бачу. Вось цяпер я магу страляць усё гэтыя штукі і атрымліваць з іх каменьчыкі. А раней бы я да яе не дацягнулася. Ага, вось яшчэ адно выпрабаванне. А вось ежа для маіх. А, не, гэта не ежа, гэта яшчэ адна гнілушка. А ежа вон там далей. Маркус Вольф, вітаначкі, я вельмі рада, што ты завітаў на стрым. Рада бачыць цябе. То бок, ага, я магу гэтую садавіну паскідваць. Яна выглядае як... Як жа яна? Петахая, па-моему, называецца. Ахая. Дарэчы, а вы ели петахаю калі-небудзь? Тыя, хто глядзяць. Я ела, по-моему, яна класная. Вельмі цікавы Shoot the смак. painted whirlybird to begin. Aim quickly and hit them all in the air. Ага, трэба хуценька пастраляць вось гэтыя штукі. Што гэта за плод? Даволі цікавы плод. Я не ведаю, як выглядае расліна, якая на якой ён расце, але ну, як бы яно прадае. Яны смачненькія. Ось, Маркус Вольф прыбег да хаты і пабег мяне глядзець. Клас, мне вельмі прыемна. Яна смачненькая, яна па смаку. Вось як кажуць, я бачыла ў інтэрнэце, што кажуць, што яна нагадвае
адначасова ківі і камун. І вось гэта праўда. Гэтае апісанне сапраўды адпавядае гэтаму. Так. А як жа запусціць гэтыя штукі ў паветра? Чым іх запускаць? Аднаўляў міліраванне. О, смачна есці. Ты міліраванне робіш? Круто. Сел на фоне адпачываць. Дзякуй, мне прыемна, што пад мае стрымы адпачываюць. І мамка ела шаурму. Трэба мне зрабіць. Я люблю сама рабіць шаурму. Так, ты ж воўк? Воўку трэба быць міліраванней. Клас. Слухай, круто. Гэта мусіць выглядаць просто ачмурэнна круто. Ну, як жа гэта запусціць? Можа пацягнуць той же самы рычаг? Хаця не, яно спускае вось гэтае. Не тое. Яшчэ каменчыкі, то бок колькі праходзіш выпрабаванне, столькі каменчыкаў даюць? Прикольно. Але ж як запусціць вось гэтыя? Так, маска. У меня же есть маска. Я могу поглядеть, где тут есть Тут нема интерактивных. Ну ладно. Може, я ще ніяке випробування не пройшла. Ну ладно. О, файна атрымалася. Круто. Гэта заўсёды радуе, калі вынік цырульніка атрымліваецца класна. Не обновляю каля хода, вау. Так, тут треба, каб кожний стріл потрапляв у цель. Ага, треба усі цілі знішчыць, каб працягнуць, і ёсць 3 ўзроўні складанасці. Right there. Выдатны стрэл, Кена. О, тут есть візіта. Яшчэ одна крама. Класс. Крама с капелюшиками. Так, ну что, купим гнездечки. Вось это мне подобается. Ну, можно и бантик, правда, бантик, или щиро мне не вельмі подобается. Так, поглядим. Ага, яшчэ одному не хапае. Я гнездечко куплю. Ось гнездечки мне вельмі подобаются. Что ж, ну теперь на усіх ёсць. В принципе, можно яшчэ купіць. Яшчэ купіць, каб былі запас, калі я знайду новых гэтых новых гнілушак. Каб на ўсіх хапіла капелюшкаў. Так, ну што, яшчэ? Чарговы ўзровень складанасці. Сакрэт вось гэтага выпрабавання ў тым, што трэба страляць у тым парадку, як гэтыя мішэні з'яўляюцца. Таму што тыя, якія з'яўляюцца раней, яны і знікаюць раней. І трэба паспяваць, ну, трэба паспяваць перш, чым яны знікнуць. Вот ось, раз, два. О, вось гэта ўжо складана, таму што яны з'яўляюцца ў розных частках экрану. Вау, выдатны стрэл. Выбирай свае стрэлы мудра. Страляючы занадта хутка выдаткуе энергію твайго посаха. Ты змарнуеш час, чакаючы, пакуль энергія адновіцца.
Што ж, файна, гэтае выпрабаванне я прайшла, цяпер пагляджу, вярнуся туды, пагляджу, ці змагу я запусціць тое выпрабаванне, а калі не, то ўжо можна, в прынцыпе, і спускацца. Дзе ж яго запускаць, рэальна? Тады ўжо пайду, да. Трэба было проста стрэльнуць. Я зразумела. Окей. Я прайшла ўсе выпрабаванні, цяпер у мяне ёсць маска Русу. Клас, я магу яе купіць там. Мурмяу. Класна, давайте купім маску Русу, і тады ўжо пойдзем у напрамку ягонага дома. Так, окей, маска Русу. О, дарагая і ўсяго ў адным экземпляры. Навошта маска Русу? Ну, для калекцыі? Каб одна з гнілушак была ў выглядзе Русу. Так, цяпер нам патрэбна спусціцца. Так, на гнілушку. А маскі, вось непасрэдна Кені, маскі патрэбныя толькі тых духаў, якіх яна ратуе. Русу як бы нармальна сябе, нармальна пачуваецца, то бок ён не... Ну, як бы... Ён памёр, але яго не... Ну, хаця тое, што ён не можа прайсці далей, гэта значыць, што ў яго засталіся незавершаныя справы, але ён як бы нармальны. Не як Таро, які згубіўся і забыў сябе. Manifestations of corruption patrol the path ahead. Your bow should help clear the way. Праяўленні забруджання патрулююць шлях наперадзе. Твой лук дапаможа расчысціць дарогу. Што ж, окей. Опа. Ага, вон яны такія. Так. Як же класна з лукам. Але часам прыходзіцца прыбягаць і да бліжняй бойкі. Так, ага, зрозумела. І цяпер я таксама магу, мне не абавязкова падбягаць да сэрцаў забруджання, каб яго ачысціць, а можна стрэліць. Можна яго проста стрэліць. Can you pick that up? Статуэтка лисицы. Ха, клас. Лисички глядять. Вау, який пейзаж класний. Пригожий. До речі, час від часу тут зустрічається місце, де можна помедитировать, і туди можна повеличити здоров'я Кени. Клас. Нарешті я можу активувати цей механізм. Фух, він не на мене упав. Моя магия не дотягнется до того. Не дотягивается до того камня. This broken path leads to my house. Гэта зламаны шлях вядзе да майго дома. Забруджанне там магутнае, будзь асцярожная, Кена. І, дарэчы, калі падскочыць і прыцэліцца, то час запаволіцца, што бывае даволі карысна. Так, а што там за... Куды можна залезці? Конечно ж, мне паўсюль трэба залезці. О, яна цяпер можа рабіць вось так. Опа. О, і вось месца для медытацыі. Месца для медытацыі. Адпачніце тут і засяродзьцеся, каб назаўсёды павысіць узровень максімальнага здароўя. Мабыць, бацька купіў шакаладку. Спадзяюся, яна смачная. Ой, спадзяюся, табе будзе смачна. Ось яна
падчас медитації павялічыла сваё здароўе. Тут яшчэ такія прыгожыя пейзажы паказваць. Можна праглядзець увесь ролик. Хацела б я таксама знайсці такое месца на прыродзе. Вельмі прыгожа. Што ж, прачнулася, задаволеная, з павышаным здароўем. Медытацыя сапраўды можа палепшыць здароўе, паляпшаючы ваш маральны стан. Ну і, в прынцыпе, супакойваючы. Так, зараз захаваю гульню. Тады, напэўна, спусцімся да дома Русу. Ось, і тады, напэўна, на сёння стрым скончым. Лес побач падчас домашняга навчання. Ой, як класна. Гучыць цудоўна, спакойна, прыемна. Опа! Як я круто соскокнула. Ух ты! А што гэта за капелюш? А, гэта не капелюшак, гэта гэтыя амулеты, якія можна даваць. Ну што ж, у мяне у іншых усё адно пакуль няма, так што няхай будзе гэта. Вы знайшлі амулет. Амулеты схаваныя у навакольным свеце і могуць таксама іх можна атрымаць, завяршаючы выпрабаванні каля свяцілішча масак. Можна выкарыстоўваеце амулеты, каб павысіць навыкі Кены, даючы ёй унікальныя перавагі ў бойцы. Ось, окей. Што ж, я ўжо актывавала гэта. Так, ну, здаецца, тут больш нічога няма. Напэўна. О, які туман. У масцы. А, не, ёсць, вось тут. Ну што, тады працягваю шлях? Куды мяне панесла? Опа. А вось і ягоны дом. Ого, бачыце, якая вялізная кветка там? Жах які. Так, я одних забиваю и з'являются новые. О! Бачыце гэтыя жоўтыя каменьчыкі ў ім? Калі стрэльнуць... Так, драўляны рыцар. Неяк стрэльнуць у тыя каменьчыкі, якія на ім. Як жа патрапіць? Так. Давай. А я падскокну тады? Ах ты ж халера! О, ну вось так добра. Хаця насамрэч можна страляць па тых каменьчыках, якія ў яго там ёсць. І тады... Ой. Давай.
И он у меня кидает эту штуку. Ну ладно. Я хотела, конечно, пострелять его в каменчик, але так будет, напевно, эффективнее. Шоколадка з гарбатой? Ну, тому що шоколад зроблений, каб я його пили з гарбатой, хіба ні? Ось і все, очистим забрудження. Клас. Як я люблю гэты момент, калі ўсе гэтыя пухліны знікаюць. Ну што, Русу, мусіш мне падзякаваць? О, нож. Нож гэта реліквія Таро. Класна, знайшла реліквію. I made that knife for Taro when he was a boy. Я зрабіў гэты нож для Таро, калі ён быў маленькім He loved хлопчыкам. these woods, and I tried my Ён best любіў to teach him the гай, old ways. і я рабіў усё найлепшае, каб навучыць яго старым навыкам. Consumed by the troubles of our village. I was not there for Taro. when he needed me most. Паглынуты праблемамі нашай вёскі, я не быў разам з Таро, калі ён, бо больш за ўсё, калі яму больш за ўсё была патрэбная мая прысутнасць. Ты прямо там і расплакалася. Разумею, гэта сапраўды кранальныя моманты. I hope we can bring him peace. Я спадзяюся, што мы можам вернуць яму спакой. More relics are hidden in the corruption of the Forgotten Forest. Больш рэліквій схавана ў забруджанні забытага лесу. I'll wait for you there. Я буду чакаць цябе там. Так, нож Таро. Файна. Адкрылі першую рэліквію, і я думаю, для першага стрыма гэта файна. О, новыя гнедушкі. Як круто. Пасля бойкі з босамі до нас далучаюцца 3 адразу. More relics are hidden Так, in the I'll wait for ага. you there. Это он сказал то же самое, что уже сказал. Заворкотали. Так, заворкотали. Что ж, давайте оглядимся. Что тут есть? Треба начесувати 2, я зрозуміла. Гэта якби тут потренуватися можна. Ніякої нагороди не буде, ну ладно. Тоді зараз я огляджу дом. Що тут є у домі Росу. Ось, ну і тоді, напевно, на сьогодні стрім скончимо. Фир-фир-фир. Мамка уся воркоче. Як без кривди, якби гнілушки, вони супермілі. Ось, і мабука, да їх трошки подобне. Опа, а що це тут за сова? Гнілушка знайшлася. Яна з квіточкою. Можна і зараз квіточки. Вітаю, ну. Так, теперь можем где кветочки набывать. Классно. Так, а что это за штуки? Ага, я не поставила шестеренку, и теперь ей можно крутить. Котка прийшла і заворкотала. Клас. Як же класно, коли тебе люблять катошки. Все ж таки признання котками – це справді прикмета доброї особи. Тому що котки у людях розбираються. Кот ходить, хто ведає де. Ну, бувають і такі коти, які не вельми люблять компанію. Все ж таки коточки – це особи, як і люди. У них есть свой характер, и комусь не вельми приємна компания людей. Так, коток не подманишь.
ёсць свяцілішча. Ага. Окей, яким же чином можна там скараскатися наверх? О! І сюди заскокнуть, і там вже нечто цікаве наверсі. Так, і що там? А, я зрозуміла. Треба було спочатку зайти на гэтую штуку, а тільки потім запускати механізм. Так, ну що? А, ось тут ще є така класна штука. Коли активувати слезу лесу, то тут можна виростити рослини для гнилушек. Часто лежить у мінт і аглом тактильне, але... много гуляє. Ну, весна все ж таки. Я же кастрирований. Ці просто, ну, коли не кастрирований, то докладно будеш гуляти. Зараз уже не весна, про що це? Я вже червень. Я все ніяк не звикну до думки, що вже червень. Окей. Хотя уже амаль 10... Пёрка! Як круто! Так, треба вже призвичатися до думки, що вже червень. А нікуди не пускаєш? Ну, це справді більш безпечно для коток. Ось. Так, як же туди? Клітка. Давай активуйся. Вон клітка. Бачу. Вот. Просто гуляє. Ну, добре. Сподіваюся, ён у безпеці не потрапить ні в які пригоди. Ну, хоча котки, знову ж, котки бувають різні. Бувають такі розумні, які нікуди не трапляють. Сподіваюся, твій коточок не потрапить у небезпеку. Ні, не тільки б я йому не довіряла. Все ж таки, котки класні. Але бувають все ж таки і що здраються їм неприємності. О, діти знайшлися. It's good to be back. Добре Yeah, вернуться. I wish Charles Так, here. ось би Таро був тут. Мало що навіть пригоди, вдома пригоди знайдуть. Ну, бувають і такі котки. Так, ніті ж тут була сльоза. Сльоза лісу, тільки ж я її, напевно, дотуль. Можна поспробувати дотягнути дотуль. Так, спроба не хвороба. Так, давай, тягнемся. Конечно, файно было бы тут вернуться, коли у яго будзе ўзровень вышэйшы у наших гнілушак. Тады у іх будзе больш часу, каб дайсці. Так, давай. Вось. Ось яны праходзяць па раслінах і... Ось яны расквітнелі. Можа, там яшчэ ёсць расліны? Не, тут уже раслін няма. Добра. Ну, яны могуць іх з'есці. Клас. Покормила гнилушек. Як же приємно, коли тут все становится таким тихомирным, можно просто побадяться по наваколлях, не думаючи про те, що недзе ёсць жудасныя пачвары, якія хочуць мяне забіць. Опа, что это тут? Ты старейшая уникальная котка для своих. Клас. Яны ж сапраўды часам могуць думаць, што мы таксама коткі, толькі нейкія лысыя і недарэчныя. Так, паелі. Чым не котак? Коткі ж таксама могуць часам прыносіць здабычу для сваіх лысых кацянят. Твоя старейшая котка? Окей.
Класна. А колькі у тебе ўвогуле котак? Таму што ты вось называеш некалькі, але я так і не зразумела, колькі іх усяго. Так, ага, тут яшчэ можна знайсці саву. Так, дзе ж там? Так, недзе сава тут была. І я памятаю, што я яе даволі доўга шукала. А вось тут можна вырасціць. О, клас. Over there. Знову можна вырасціць кровь. Я ледь не сказала... Ледь не сказала соплю леса, слезу леса. 3, кот какой-то котеня. Классно. Справді мило. Ух ти, який гарбузик. І там гнилушка є. Так, ну що jeszcze тут? Вось, сова знайшлася. Ну все, давайте перенесем тады сову до дома Русу і на гэтым уже скончым. Давайте вон тягнуть малечы, тягнуть стэтку совы. Милые. Так, і зараз дацягнем до месца. Так, галоўная героіня нічога сама не робіць. Все з дапамогай гэтых гнілушак. Ну што, дзякуй, што завіталі. Можна, дарэчы, ўжо палепшыць яе навыкі. Так. Ага, вось гэта. Ось, я вось гэты навык. Ось, лепш вось гэты. А гэта што яшчэ? О, вось гэта класны навык, трэба будзе яго наступным палепшыць. Ён дазваляе адразу ўваходзіць у бойку з даступным дзеяннем гнілушак. Вось. Нельга нічога цягаць, ну, можа яна такім чынам трэніруецца кіраваць гнілушкамі, загадваючы ім насіць тыя ці іншыя рэчы. Ну, ёсць, як бы, можна над гэтым падумаць, можна прыйсці да розных высноў на гэты конт. Што ж, а на сёння тады стрым мы закончым. Дзякую вялікі, што завіталі. Мне было вельмі прыемна нарэшце падзяліцца з вамі гэтай чароўнай, немаверна прыгожай гульнёй. Вось, бачыце, колькі ўжо гнілушак мы назбіралі. Клас, багата. Што ж, тады да наступных сустрэч. Тады наступны разам памурлыкаем з гнілушкамі далей, працягнем выратоўваць духаў. Будем шукаць іхныя рэліквіі, будзем знаёміцца, ну, паглядзім, ці пазнаёмімся з новымі духамі ўжо на наступным стрыме. Ось, і тады да новых сустрэч, і дзякуй вялікі, што завіталі. Мне было вельмі прыемна вас усіх бачыць.